Вітанне шаноўным падпісчыкам. Мы працягваем цыкл перадач, прысвечаных Коордынацыйнай радзе. Як яе рэфармаваць, як яе зрабіць больш эфектыўнай. І ў першую чаргу мы гаворым пра нейкія першыя крокі. Вось асаблівасць папярэдніх скліканняў Коордынацыйнай рады ў тым, што там была усеагульная занятасць, і якая вельмі дзіўным чынам перапляталася з татальным беспрацоўем. На словах усе былі нечым занятыя. Але, напрыклад, у мінулым складзе да распрацоўкі праектаў законаў мелі дачыненне, ведаеце, колькі людзей? Аж 5 дэлегатаў з 80. І вось як вырашыць гэтую праблему, гэтую дылему? На мой погляд, трэба пачаць з разумение простай рэчы. Магчымасці і рэсурсы Коордынацыйнай рады абмежаваныя. А значыць, кожны дэлегат павінен мець не проста статус, а канкрэтную функцыю і зоны асабістай адказнасці. Калі гэтага не будзе, то будзе тупік. І так, што можна зрабіць, каб усе былі задзейнічаны ў працы? Дзеянне першае. Усе 80 дэлегатаў павінны быць размеркаваныя па групах узаемадзеяння з парламенцкімі групамі за дэмакратычную Беларусь у нацыянальных парламентах розных краін. Міжпарламенцкі альянс дэпутацкіх груп за дэмакратычную Беларусь – гэта парасонавая структура, якая ўключае прадстаўнікоў 25 парламентаў і міжнародных парламенцкіх арганізацый. Ну, напрыклад, калі ты дэлегат з ЗША, ты працуеш з кокусам па Беларусі ў Кангрэсе Злучаных Штатаў Амерыкі. Калі ты дэлегат і жывеш у Германіі, тваім партнёрам становіцца група ў Бундестагу. Все зразумела. Калі такой групы ў краіне няма, то, значыць, павінна з'явіцца матывацыя яе стварыць. А далей ідэі, дыскусіі, планы і сістэмная праца, у якую, падкрэсліваю, ангажаваны усе 80 дэлегатаў. Дзеянне другое. Існуе як мінімум некалькі буйных міжнародных парламенцкіх структур. Ну, напрыклад, парламенцкая асамблея Рады Еўропы, асамблея Еўранест і іншыя. У трох з іх ужо ёсць дэ-юрэ альбо дэ-факта прадстаўніцтва Коордынацыйнай рады. А гэта яшчэ адна магчымасць уключыць у рэальную працу прыкладна 20 дэлегатаў. Фактычна кожнага чацвёртага. Дзеянне трэцяе. Праца ў рабочых групах па падрыхтоўцы праектаў законаў. Напрыклад, толькі па лініі Цэнтра еўрапейскі дыялог і грамадскай канстытуцыйнай камісіі мы штогод рыхтуем недзе 4-5 праектаў закона. Гэта яшчэ, як мінімум, каля 20 дэлегатаў, уключаных у змястоўную канкрэтную працу протапарламента. І менавіта праз такую практыку прыйдзе разуменне, што такое Коордынацыйная рада як протапарламент. Прыйдуць кампетэнцыі, досвед, веды. І самае галоўнае, з'явіцца вынік. Так, магчыма, ён будзе сціплы, але ён будзе зразумелы, канкрэтны і вымяральны.